Покорливость пророка Мухаммада. Хай добрословить і вітає його Бог. Пророк Мухаммад осуджав людей, які вставали при ім у знак поваги. Ён сядаў там, дзе знайшов вольнае месца в сходзе, але ніколі не імкнуўся заняць звышанае або бачнае месца. Ён ніколі не насіў вопратку, якая выдзяляла яго ад іншых. Ён праводзіў час немаёмнымі і тымі, хто меў патрэбу, сядзеў са старцамі і падтрымліваў удоў. Людзі, незнаёмыя з ім асабіста, не маглі адрозніць яго ў натаўпе. Звяртаючыся да сваіх паплечнікаў, ён сказаў: «Аллах паведаміў мне, што вы павінны быць пакорлівымі. Ніхто не павінен выхваляцца адзін перад адным, і ніхто не павінен прыгнятаць іншага». Настолькі вялікая была яго пакора, што ён баяўся, што аднойчы яму стануць пакланяцца, бо гэта прывілей аднаго толькі Бога. Не перахадзіце мяжы в схваленні мяне, як хрысціяне робяць гэта в дачыненні да Ісуса, сына Марыі. Я толькі раб Божы, так называйце мяне рабом Аллаха і яго пасланнікам.